Чэмпіянат традыцыйна збірае тэрытарыяльныя падраздзяленні ўпаўнаважаных дзяржаўных органаў беларускага фізкультурна-спартыўнага таварыства «Дынама». Не з'яўляючыся прамой дысцыплінай у сілавых структурах, тым не менш міні-футбол дорыць эмоцыі, вырашае прафесійныя задачы. Мини-футбол – это не служебно-прикладной вид спорта, но тем не менее это игровой вид спорта, командный вид спорта, в котором все представители могут сплотиться, сыграться, общаться, наладить какое-то взаимодействие, быть более сплоченными. Это командный вид спорта, этим все сказано. У чэмпіянаце бяруць удзел 10 каманд сілавых структур Брэсцкай вобласці. Каманда па міні-футболе Брэсцкай мытні сёлета адзначае 25-гадовы юбілей. За гэты час неаднойчы дасягала поспеху ў разнастайных спаборніцтвах. Мы же являемся еще основой команды Государственного таможенного комитета, практически, за исключением нескольких человек Гомельской таможни. Поэтому мы постоянно с момента образования принимаем участие в этих соревнованиях и неоднократно их выигрывали. Надеемся, что и в этом году нам удача будет тоже сопутствовать. За час існавання чэмпіянату, безумоўна, вызначыліся фаварыты каманды ўпраўлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама, дэпартамента аховы, абласнога ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях і Брэсцкай мытні. Для каманд удзельніц, якім яшчэ не даводзілася трапляць у прызы кожны чэмпіянат, як добры стымул для добрай гульні. Мы омолодили команду, мы уже набрали более сильных. Я думаю, что в этом году у нас все обязательно получится. До полуфинала мы обязательно дойдем. Распачала чэмпіянат сустрэча каманд ўпраўлення камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі па Брэсцкай вобласці і ўпраўлення дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. Супрацьстаянне скончылася перавагай апошняй з лікам 1-4. Змагацца за першынство прадстаўнікі сілавых структур будуць на працягу 5 дзён. Хто зойме вяршыню п'едэстала, даведаемся ў пятніцу. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брест».